У Брестской области больше за 300 гостиниц, санаторно-курортных аздараўленчых организаций, субъектов агроэкатуризму, юридичных особ и предпринимальников, которые оказывают послуги по сдаче у наем жилых помешканняў. Паводле закона 20 липеня 2016 года об унесении изменений и дополнений у некоторых законов Республики Беларусь по пытаниях вымышленной миграции с 1 кастрычніка гэтага года вышэйпералічаныя субъекты господарения повинны будут на протягу 3 гадзін после предоставления жилья іншаземцу поведомлять об гэтым у органы унутраных спраў. Сегодня гэты тэрмін на працягу суток. Информация в милицию может поступать с допомогой выкарыстання автоматизованной системы гостиницы або праз карыстанне новой электронной паслугай на адзіным интернет-ресурсе. У гэтым выпадку мяркуецца наяўнасць электроннага ключа з лічбавым подпісам. Змены, унесеныя ў заканадаўства, звязаны перш за ўсё з узмацненнем бяспекі дзяржавы, магчымасцю аператыўнага рэагавання ў дачыненні да асоб, знаходжанне якіх на тэрыторыі Беларусі не пажадана. Непрадстаўленне службовай асобай або індывідуальным прадпрымальнікам ва ўстаноўленыя тэрміны звестак аб засяленні іншаземцаў падпадаюць пад артыкул адміністрацыйнага правапарушэння і цягнуць за сабой накладанне штрафу.